Вітаю, сябры. Я спадзяюся, без рэха сёння будзем. Я спадзяюся, з гукам усё добра. Дзякуй, што далучаецеся. Чарговая лента, стужка, ланцуг навінаў з Беларусі. Сёння шмат абмяркоўваем. Сёння ёсць добрыя навіны, ёсць дрэнныя навіны. Канешне, сёння асноўную увагу будзем прыдзяляць крызе на мяжы з Польшчай, але паралельна з гэтым не забываем, што трывае забастоўка, не забываем, што штодня у нас стае ўсё больш і больш палітычных зняволеных, і вось гэтыя тэмы зараз, канешне, яны адыходзяць на нейкі, мабыць, другі план, але па нашых меркаваннях не абмяркоўваць іх, гэта відавочна здрада здрадная. Зараз адчыню чат, прабачце. Ну, што я не зрабіла, я не бачу сваіх сяброў. Я нагадваю, мы працуем з праектамі дапамогі, і вельмі важлівая падтрымка ваша, таму што без вас усё гэта здзяйсняцца відавочна не можа. Дало мігрантаў, піша Цень сонца. Так, пачнем з навіны. Сёння на вокладкі. Андрій Соболєв, вітаю. Вітання всім, та зелені особисто. Ну, зелень, так. Сёння ёсць з Украіны навіны, відавочна, канешне, іх будзем таксама абмяркоўваць, безумоўна. Я прашу мадэратары, ці ёсць рэха, ці гук нармальна, напішыце, калі ласка, як відэа, як гук, таму што гэта наша ўсё. Калі ёсць нейкія затыкі, давайце іх зараз выправім, таму што я шчыра кажу, астатні час трансляцыі прыходзіць больш-менш роўна, амаль не гальмуе інтэрнэт, амаль не гальмуюць відэа. Таму я рада, што ёсць магчымасць даносіць інфармацыю без усялякіх праблемаў. Усё добра, піша. Васілёк Бай, вітанечка, вітаю. Вітаю зямлю, калі будзеце нас глядзець. Таксама будуць звароты да вас сёння. Буду прасіць, маліць, умаляць, звяртацца, прыцягваць увагу, называць як падабаецца, але галоўнае, каб была рэакцыя з вашага боку, таму што нічога страшнага. Маё з пункту гледжання сучаснай гісторыі Украіны, канешне, вось тое відэа Камаровскага і Гордона, яно мне падаецца як найбольш такое яскрава дэманструе тое, што адбываецца ва ўкраінскай супольнасці. Я яшчэ раз падкрэсліваю, сябры, я не супраць украінскай улады, ніколі не крытыкавала выбар украінскага народа. Я заўсёды датрымлівалась той точкі, крапкі зору, што гэта ваш выбар, ён быў дэмакратычны, і я зазначаю, заўсёды у вас была магчымасць, ёсць магчымасць нешта змяніць. На сённяшні дзень, як дэманструе абсолютно дыктатарскі рэжым, страшны, аўтарытарны Беларусі, у нас такой магчымасці няма. Таму карыстайцеся тымі мажлівасцямі, якія вам нададзеныя. Мы будзем побач, мы будзем спрыяць палепшанню умоваў ва ўкраіне, сітуацыі ва ўкраіне. Я адна з тых беларусак, якія абараняюць інтарэсы ўкраіны ў Беларусі, не займаюць дыскрэдытацыяй, таму пакідаю ўсе гэтыя пытанні выключна на вас. І калі мне нешта падабаецца, не падабаецца у пытаннях Беларусі з боку Украіны, я гэта агучваю, і сёння я яшчэ раз кажу, будуць навіны з Украіны. Тут мы, шчыра кажу, павінны проста трымаць не вушы вастро, а руку на пульсе, і тут ужо ўсіма магчымымі спосабамі дапамагаць украінцам у, мажліва, вырашэнні таго канфлікту, якое можа адбыцца бліжэйшым часам. Але давайце паслядоўна. Пачну я з свайго сябра, з цудоўнага чалавека Мікола Дзядок. Сёння адбылося судзілішча. Яму прысудзілі, скажем так, чакана, таму што пракурор настойваў. Я беру ўкоскі пракурор. Я нагадваю, астатняя замова наша, яна тычыцца абсалютна ўсіх людзей, якія трапілі пад рэпрэсіі. Мікола вызнаны палітычна зняволены, але зноўку кажу, мы не падкрэсліваем, не выкарыстоўваем зараз гэту тэрміналогію, таму што любы чалавек, якой падпаў пад рэпрэсіўны каток беларускага
Судзілішча гэта не суды, гэта не на падставе закону, не карыстаючыся нарматывамі права, нічога там агульнага з заканадаўствам няма. Судзілішча звычайнае. Міколе сёння далі 5 год. Недапракурор, як казаў яго бацька, я ўжо не стала выкладаць вам відэа бацькі Міколы, таму што ён у агульным доступе, Радыё Свабода размаўляла з ім, як ён падкрэсліў, што кожнае прозвішча, якое зараз займаецца вось такімі рэчамі, парушае закон, сам стае злачынцам, і па ім ужо адбудзецца, безумоўна, той сапраўдны суд, якой не можа не адбыцца ў любым выпадку, тому што ў гэтую сітуацыю мы не спусцім з тармазоў. Яшчэ раз кажу, мы стаем у адзін ланцуг з украінцамі, і меркаванне маскалёў, што яны проста аркан кінуць на шыю беларусаў і вось гэты аброжак заціснуць на шыю. Я нагадваю, ёсць нашы партызаны, ёсць цудоўныя суполкі, розныя. Ёсць такія падпольныя працоўныя, як я, ёсць буслы, ёсць ДНС, ёсць кіберпартызаны. Я рада, што ў нас атрымліваецца гуртавацца вакол мэты пэўнай, кожны займаецца сваёй справай. Я працую па украінска-беларускіх пытаннях, гэта мой напрамак, таму я больш прыдзяляю увагу, скажем так, адносінам беларусаў і Украіны. Хтосьці займаецца высвятленнем тых падзеяў, якія адбываюцца ў Беларусі, вскрываюцца базы дадзеных, публікуюцца, таму кожны займаецца сваёй справай, але агулам атрымліваецца, што з беларускай партызаншчынай справіцца не можа ніхто, і гэта будзе трываць і далей. Я яшчэ раз кажу, мы апыніліся ва ўмовах, калі мы вымушаны вось так працаваць, але тым не менш нішто нам, скажем так, ніякія маркёры я не бачу маячкоў, якія б сведчылі пра тое, што і мы павінны спыніцца. Я яшчэ раз падкрэсліваю, беларускія пратэсты не заглохлі, меркаванні беларусаў не змяніліся, а гэта сведчыць пра тое, што хутчэй за ўсё, калі мы справімся з пандэміяй, а дзеля таго, каб нам справіцца з пандэміяй, неабходна пабыць дома, мы, безумоўна, зможам зноўку падняць плошчы, таму што сітуацыя пагаршаецца, і шчыра кажу, я не бачу азнакаў таго, што яна неяк палепшыцца нават за падтрымкай крэмлядзяў. Я яшчэ раз, мабыць, тысячны раз падкрэслю, што нікому не патрэбен човен, дзе пацука ташніць, а тое, што мы гойдаем гэты човен і будзем працягваць гэта рабіць далей, нікому неспакойная Беларусь не патрэбна. Таму ў нашых інтарэсах рабіць усё дзеля таго, каб вось гэта непатрэбная Беларусь і далей заставалася, калі у ёй знаходзіцца дыктатура. Пакуль ДМ-сілы не прыйшлі ў Беларусь, мы будзем рабіць усё дзеля таго, каб мы былі на першых старонках СМІ. Шчыра кажу, гэтаму не выключна мы спрыяем, таксама з дыктатуры прыходзяць звесткі пра тое, што яны робяць насамрэч для знішчэння сябе больш, чым мы, таму у гэтым пытанні, я шчыра кажу, я ім ніяк не буду заўважаць, тапіце сябе самі, камень на вашай шыі, таму чым хутчэй вы булькнеце, тым лепей будзе нам. Мікола Дзядо. Сёння прайшло судзілішча, 5 год калоніі для анархіста. Нагадваю, Мікола зноўку такі даволі выдатны палітык. Гэта палітык у першую чаргу для мяне, таму што ёсць адпаведная адукацыя, ёсць адпаведны досвед. Ён не адзін год правёў у беларускіх пратэстах, ён не адзін год змагаўся і працягвае змагацца за Беларусь. Таму, калі вы хацеце пашукаць сярод тых, хто знаходзіцца на зямлі палітыкам, вось Мікола роўна з гэтай катэгорыі грамадзянаў, якія у волі, будучы вызваленыя, канешне, для Беларусі паспеюць зрабіць яшчэ шмат. Наша галоўная мэта зберагчы яго жыццё, і ўсе звесткі, якія трапляюць з-за кратаў, нам, што існуе нейкая пагроза яго жыццю, яго здароўю, відавочна, мы пра гэта крычым на ўвесь свет. І я, мабыць, ужо распавядала, у тым годзе, калі да нас даляцела звестка пра тое, што Міколу будуць спрабаваць знішчыць, мы прыклалі ўсе магчымыя і немагчымыя рэсурсы, СМІ,
Мы распаўсюдзілі імгненную інфармацыю, і на сённяшні дзень, так, Мікола за кратамі, але хэштэг жывы таксама датычны да яго, таму я спадзяюся, што мы змаглі ўплынуць на гэтую сітуацыю і вось гэтага патрыёта прыгожага, сапраўднага зберагчы жыццё дзеля таго, каб ён мог будаваць прыгожую, незалежную, і я спадзяюся, вельмі такую цікавую Беларусь з патэнцыялам, з эканамічным развіццём. Мікола, мы чакаем цябе на волю, як і ўсіх тых, каго незаконна ўжо абвінавацілі, каго патэнцыйна абвінаваціць. Мы хацім вас бачыць на волі, таму што мы разумеем, што іменно тую сапраўдную беларускую апазіцыю, тую сапраўдную беларускую нацыю зараз трымаюць за кратамі, каб у іх забраць голас і магчымасць уплываць на сітуацыю. Мы робім гэта за вас, мы не забываем вас, і кожны мой стрым праходзіць пад вашымі імёнамі, пад вашымі фатаграфіямі. Я вельмі вас чакаю, і я ведаю велічезную колькасць людзей, якія таксама робяць усё дзеля таго, каб вы былі на волі. Бацька Міколы пракаментаваў вырак, і ён літаральна сказаў наступнае. Мікола спрабаваў з намі неяк стасавацца, але канвой не даваў магчымасці. Забаранялі не толькі словы, але і жэсты. Вельмі груба і агрэсыўна. Сыну не далі нават магчымасці рукой махнуць мне. Таксама ён распавёў пра суд. Прысуд быў не сюрпрызным, бо мы, людзі, якія жывуць у беларускіх рэаліях, ведаем, што правасуддзя ў Беларусі няма, што суды кіруюцца, яны не могуць быць незалежнымі. І тут ад сябе дадам, так, дзейсна, яшчэ раз звярну ўвагу на зварот, якой падпісалі ўжо велічезная колькасць арганізацый штодня. Я шчыра дзякую кожнаму, хто далучыўся да заявы. Я падкрэсліваю, гэта не мая ініцыятыва, гэта не ініцыятыва маёй каманды. Відавочна, што я як адна з удзельнікаў, хто дапамагаў, скажем так, распрацоўваць дакумент. Мы робім усё дзеля таго, каб ён пашырыўся, і велічезная колькасць арганізацыяў, мне падаецца, ўжо больш за 40 арганізацыяў падпісалася пад гэтым зваротам. Таму, калі ласка, я таксама звяртаюсь да розных арганізацыяў, тым ліку украінскіх. Гэта вельмі важліва, калі вы таксама падтрымліваеце тую крапку зору, што судоў у Беларусі сапраўдных няма, і судзіць беларусаў зараз фізічна няма каму, і тыя прысуды, якія яны атрымліваюць, яны нічога агульнага з заканадаўствам не маюць. Таму мы прыбіраем на падставе таго, што мы усіх зараз падводзім пад прэзумпцыю невінаватасці, прыбраць вось гэту фармулёўку вызнаны, не вызнаны, таму што і да сёння я на акцыях шматлікіх бачу, што выкарыстоўваюцца лічбы, якія не адпавядаюць тым лічбам, якія сапраўды ёсць. Таму, калі ласка, калі хтосьці мяне пачуюць, мне абсалютна ўсё роўна, да якой арганізацыі, структуры, аб'яднання, палітычнага погляду вы тычыцеся. Гэта пытанне кранаецца нашых палітычных зняволеных. І калі мы замоўчваем рэальныя лічбы, гэта вельмі шкодзіць таму руху, якое накіраваны на вызваленне іх у першую чаргу за кратаў. Таму, калі ласка, блогеры, арганізацыі, грамадскія арганізацыі, вы маеце права падпісаць, таксама падтрымаць гэты зварот. Таму, калі хто лічыць неабходным гэта зрабіць, можаце звярнуцца да мяне, можаце звярнуцца да суполкі Дысідэнт Бай, яе опіс знаходзіцца ў мяне пад відэа. Гэта вельмі важліва. Чым большая падтрымка гэтага звароту, тым якасней мы можам яго працягваць, і ў тым ліку зараз ён павінен патрапіць ужо ў міжнародныя арганізацыі, якія павінны разглядаць пытанне і прыбраць вось гэту фармулёўку вызнаны. Таму, калі ласка, дапамагайце. Гэта першапачатковае, што мы зараз намагаемся зрабіць. Я яшчэ раскажу, пытанне палітычных зняволеных для нас першапачатковае, і ў адрозненне ад некаторых я не здрадзіла ім і не прыбіраю іх з першага пункту, можна сказаць, нашай праграмы. Першае, што павінны зрабіць у Беларусі, гэта выпусціць усіх палітычных зняволеных. Таксама павернемся да бацька Міколы, якой вельмі балюча, на мой погляд, але
распавёў, што адбываецца там падчас судовай справы, што было. Ён таксама распавёў, што Мікола трымаецца, ён баец, малайчына, застаецца ўпэўненым у сабе і ў сваіх поглядах. Гэта дае яму сілы змагацца далей. Я яшчэ раз падкрэсліваю, што яны знаходзяцца ва ўмовах нашмат горшых, чым мы з вамі, але і адтуль яны спрабуюць таксама чыніць супраціў злачынству того, якое адбываецца ў Беларусі. Таму займацца нейкімі іншымі пытаннямі, акрамя як вызваленнем Беларусі з дыктатарскага рэжыму, на мой погляд, гэта здрада Беларусі непасрэдна. Я зараз кажу пра рознага характару канстытуцыі, рэферэндум, я не прыдзяляю ім увагу, я ўжо дала сваё слова наконт гэтай сітуацыі, я не буду прыцягваць увагу вашу, вытрачаць час свой. Я літаральна напісала наступнае: мы ў гэтым цырку удзел не прымаем, таму усе інсінуацыі і маніпуляцыі наконт нейкага там рэферэндума, яшчэ раз падкрэсліваю, нелегітымная ўлада спрабуе працягнуць нелегітымны дакумент, таму прыдзяляць яму увагу, шчыра кажу, не лічу неабходным, таму што чым больш мы транслюем гэта ў медыйным полі, тым больш дае падставу рэжыму лічыць, што гэта нас хвалюе. Калі вы включаеце рэжым ігнору, гэта лепшае, што мы можам зрабіць. Таму я больш да тэмы псеўдарэферэндума, псеўданароднай прастытуцыі, якую зараз таксама нейкія умоўныя дэмсілы спрабуюць прыцягнуць, не прыдзяляю. Я выказала сваё меркаванне на гэты конт. Вы здрадзілі палітычным зняволеным, вы пра іх нічога не кажаце, вы заняты легітымізацыяй Лукашэнкі. Сцяг вам у рукі, попутны вецер у плечы, і няхай ваше сумленне дзесьці там блытаецца, балтаецца, я не ведаю дзе. Глядзіце ў люстэрка і бачыце ў ім не вельмі прыемны твар. Судзіла Міколу суддзя Анастасія Папко. Яна пакарала Міколу 5 гадамі агульнага рэжыму. Прокурор Антон Цюменцаў прасіў менавіта такі тэрмін для яго. Таму я яшчэ раз скажу, гэты тэрмін для нас не стаў нейкім сюрпрызам. На жаль, зноўку падкрэслю, для нас усё гэта чакана. І так, інкрымінавалі Міколе частку першую артыкула 295 частка 3. Гэта незаконныя дзеянні, дачыненні да прадметаў праджальнай дзейнасці, якія грунтуюцца на выкарыстанні гаручых рэчываў. Таксама яго вінавацілі ў парушэнні частцы першай артыкула 342. Гэта арганізацыя падрыхтоўка дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта вядомы артыкул у Беларусі. Таксама яму інкрымінавалі частку 3 артыкула 361. Гэта заклікі да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы пры дапамозе інтэрнэту. І такая ў Беларусі насамрэч існуе. Сам Мікола не прызнаў віны ні па адным з названых артыкулаў, ацэньваючы гэта як пераслед за погляды, перакананні і жаданні гаварыць праўду. Падчас судзілішча выявілася неадпаведнасці паказанняў сведак на следстве і пазней у судовай зале. Апошнія словы Міколы складаліся наступным чынам. Усе ўдзельнікі працэсу з юрыдычнай адукацыяй выдатна бачаць і разумеюць, што адбываецца. Я толькі хачу падзякаваць сваім родным сябрам, таварышам, анархістам, журналістам, праваабаронцам, усім неабыякавым, усім, хто шануе маю працу, за тое, што падтрымлівалі мяне на працягу гэтага году і дапамагалі матэрыяльна. Гэта вельмі важліва для мяне. Ну, а ўсім, хто мае дачыненне да арганізацыі гэтага судовага працэсу, а роўна і іншых палітычных рэпрэсіяў у маёй краіне, я хачу сказаць: не майце ілюзій, ніякія напісаныя вамі паперкі, ніякі тэрор не здольныя спыніць вызваленне чалавека і прагрэс. Мы ўсё роўна пераможам. І я хацела бы нагадаць, што Міколу затрымалі ўвечары 11 лістапада. Заўтра будзе год, як ён знаходзіцца за кратамі. Мы заўтра звернем увагу на яго словы з залі суду, якія ён паспеў данесці да ўсеагульнай супольнасці. І я яшчэ раз падкрэсліваю, мажліва, гэта ўратавала яго жыццё, таму што яго словы былі агучаны намі ў тым ліку, таму, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, гэта вельмі важліва.
Калі нас з вами атрымаецца ўратаваць хаця б адно жыццё, сябры, мы з вами зрабілі ўжо вялікую справу. Пры затрыманні яго моцна білі, а ў вочы распылівалі перцовы газ. Пасля затрымання Міколу адвезлі ў Менск у Губазік. Там ён 4 гадзіны праляжаў тварам у падлогу, яго пры гэтым білі дубінкай, білі электрашокерам па пятках, пагражалі згвалтаваннем. Некалькі разоў Міколу пераводзілі ў Жодзіну і назад у Менск у Сезана Владарскага. За час зняволення Міколу неаднаразова кідалі ў карцер. Палітвязень паведамляў, што турэмная адміністрацыя абмяжоўвае ліставанне з ім і не адказвае неабходнай медычнай дапамогі. Мікола дзядок раней ужо быў зняволены, прызнаваўся палітвязням. 27 траўня 2011 году яго асудзілі на 4,5 гады пазбаўлення волі ў калонію ўзмоцненага рэжыма паводле артыкулу 339 часткі 2 за хуліганства, за напад на амбасаду Расіі ў Менску. Віны ён не прызнаў, адмовіўся пісаць прашэнне аб памілаванні на імя Лукі. У лютым 2015 года яго прысудзілі яшчэ 1 год турмы за злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі. Ён быў вызвалены ў 2015 годзе разам з іншымі палітвязнямі. Я хацела бы яшчэ раз звярнуць увагу, што Мікола шмат распавядаў пра тыя часы, калі ён знаходзіўся за кратамі. Ён даволі дакладна распавядаў, што адбывалася у час яго зняволення. Ён распавядаў пра тыя катаванні, якія адбываліся яшчэ амаль 10 год таму з ім падчас яго зняволення, таму гэта ўсё важліва трымаць у інфармацыйным полі, каб сусветная супольнасць разумела, у якіх умовах яны знаходзяцца. Я яшчэ раз падкрэсліваю, на жаль, беларуская, скажем так, я не могу назваць гэта управленчая нейкая структура. Не, яны займаюцца ламаннем людзей. І гэта важліва разумець. Тыя умовы, у якіх знаходзяцца зняволены, бесчалавечны. Там адбываецца генацыд, там жудасныя рэчы, якія мы потым чуем ад людзей, якія ўжо выйшлі за кратаў, і тое, што яны распавядаюць, гэта ўсё спрыяе таму, што нам неабходна яшчэ больш, яшчэ гучней крычаць. Я дзякую кожнаму СМІ, хто прыдзяляе ўвагу палітычным зняволеным, і я у коскі бяру падзяку тым СМІ, якія замоўчваюць гэту ўсю гісторыю, і я вельмі дрэнна стаўлюся да тых дэм-сілаў, якія мэтанакіравана замоўчваюць праблему палітычных зняволень. Я разумею, што за палітычныя грошы не плацяць, але так прадаць душу невядома каму, гэта, напэўна, гісторыя па-беларуску, якая ўводзе ў падручнікі. Так, давайте звернем пытанне да вас. З вами не прывіталася, прабачце, сябры. Да, вельмі занята была Міколай пытаннем. Сонца, вітаю, дзякуй за дапамогу, дзякуй за увагу, дзякуй за падтрымку чату. Васілёк Бай, вітаю яшчэ раз. Андрій Соболі, вітанечка яшчэ раз. Нрэль-Ол, вітаю, жыве вечна. Хэштэг жывыя, я прашу, выкарыстоўвайце, калі ласка. Давайте будем чемными. Я рада, что у вас есть магчымасць писать. Сергей Першак, вітаю вас. Александр Ковальчук, вітанечка. Слава Украине, жыве вечна. Беларусь і героям слава. Літаральна сёння размаўляла з адным з прадстаўнікоў украінскіх вайсковых, таму вам вітанне ад тых, хто зараз не дае на мяжу зайсці злачынцам. Раймунда, вітаю вас. Дзякуй шчыра, сябры, што далучаецеся. Вельмі рэдка памыляюся ў людзях. Маркую дарога, той шахтор, а чаго чакаць блясат. Нрэль-Ол, я яшчэ раз скажу, Валера, ён у сваёй стылістыкі, я не магу яго крытыкаваць. Ён мае права на свае меркаванні. Я ўпэўнена, што ён не заўсёды пагаджаецца са мной, як я абсалютна не з усіма пагаджаюся. Ведаеце, зараз, напэўна, я вызначылася для сябе. Я не хачу займацца дыскрэдытацыяй іншых дэм-сілаў. Чаму? Таму што галоўны вораг сядзіць у Крэмлі.
і галоўны вораг сядзіць у Беларусі, і я павінна займацца імі. Вы разумная аўдыторыя, я яшчэ раз падкрэсліваю, мне пашчасціла, таму што вакол мяне сканцэнтравалася вельмі разумная, лагічна паслядоўная аўдыторыя, якая ўмее аналізаваць падзеі. Таму я не буду падкрэсліваць тое, што вы ўжо ведаеце, вы самі дакладна разумееце, што адбываецца. Вы цудоўна разумееце, хто на што накіраваны і якія мэты пераследуе. Яшчэ раз. Таму тут, сябры, у мяне іншая справа, мае сябры сядзяць, яны за кратамі, пра іх мала хто кажа, таму я усю увагу зараз буду прыдзяляць ім і тым праблемам, якія тычацца непасрэдна Беларусі. Няхай на сумленні кожнага застаецца, што ён рабіў. Я яшчэ раз кажу, я ўжо неаднаразова пісала гэта ў сваіх пастах. Прыйдзе час, калі ім неабходна будзе Марыне Адамовіч паглядзець у вочы. Всё. Прыйдзе час, калі ім, таму ж Міколі дзядку неабходна будзе глядзець у вочы. Яны прозвішчаў гэтых не ведаюць. Таму я пакідаю гэта на іх будучы сорам. Гэта ім, яны будуць паясняць, як так адбылося, што некаторыя не знайшлі ў сабе сілы, час займацца вызваленнем патрыятычнага руху Беларусі. Так, Раймонда правильно піша, сранак можа проста карыстацца дарогай цёмнай. Не выключаю. Валер даволі разумны хлопец. Я ніколі не займалася, яшчэ раз скажу, кожны з свайго пункту гледжання транслюе, у кожнага ёсць свая аўдыторыя. У мяне мая аўдыторыя, у дарогі свая аўдыторыя, але кожны з нас робіць карысную справу. Я абсалютна упэўнена, не гледзячы нават на погляды Кастуся, гэта ўсё пра Беларусь, разумееце? Я ніколі не буду ставіць ім палкі ў полы і казаць пра іх нешта дрэннае. Так, я сёння слухала, як Нарль-Ол кажа адну з тых, хто называе сябе нібыта псеўдаапазіцыя Беларусі, шчыра кажу, ну, дыргачкі. Вось іх, я не падпісана на іх, яны дзесьці праскокваюць у ленце, і я чарговы раз для сябе вызначаюся, што час, калі я сказала, што я не іду з ім па адным шляху, для мяне гэты крок быў абсалютна асэнсаваны і правільна зроблены. Я ніяк не асацыююся з імі, маё імя побач з імі не стаіць, і калі я прапусціла нейкія памылкі, я іх выпраўляю усіма даступнымі і магчымымі спосабамі для мяне. Таму, сябры, давайце пакінем гэта ўсё ім. Я займаюсь тым, чым я займаюсь, у мяне шмат працы, у мяне шмат праектаў, і я хочу канцэнтраваць увагу на іх. Мігранты. Мігранты. Сёння шмат будзе відэа пра мігрантаў. Зараз я ўключу вас на тэлефончыкі, прабачце мне, калі ласка, таму што мне неабходна зараз перамкнуць чат. Я вас бачу. Так, мігранты. Сёння стала вядома, што квакнулі беларускія чынушы. Я ў Кольскі бюро зразумела, што я не стаўлюся да іх як да прадстаўнікаў інтарэсу беларускай нацыі. Што яны сказалі наконт мігрантаў? У прыёмнай Гародзінскай вобласці аблвыканкам адказалі, што пытанні па мігрантах не да іх. Гэтым займаецца ўнутрашняе ўпраўленне спраў у вобласці. У той жа час у прэс-службе Чырвонага крыжа зазначылі, што пытанне патрабуе прапрацоўкі. Трэці дзень, нагадваю, трывае крызіс з мігрантамі межы з Польшчай. Таксама Чырвоны крыж зазначыў, што каардынацыі сіл і рэсурсаў як у арганізацыі, так і ў партнёраў. Я так разумею, што рэсурсаў іх асабіста там няма, таму што праваабарончыя арганізацыі зараз фізічна не могуць працаваць у Беларусі, і тыя арганізацыі, якія яшчэ неяк маглі спрыяць на паляпшэнні сітуацыі ў Беларусі, я нагадваю, ім таксама знішчаны. І Чырвоны крыж прадажны ў Беларусі, я яшчэ раскажу, як арганізацыю іх увогуле не спрымаю ў Беларусі. Таксама адзін з дэпутатаў, не буду называць яго прозвішча, таму што яго не існуе ў маім інфармацыйным полі зору,
сказаў, што калі б мігранты хацелі застацца ў Беларусі, іх бы ўжо даўно засялілі. А праз тое, што яны хочуць Германію, то трэба тэрмінова адкрываць гуманітарны калідор і запускаць іх. Таксама ў прадстаўніцтве нібыта ўпраўлення Верхоўнага камісара ААН ігнаруюць запыты. У той жа час, зараз трошки крануць украінскага пытання, Нямецчына сёння сацдэмы прапанавалі адчыніць калідор ва Ўкраіну, і ўжо ва Ўкраіне, каб непасрэдна гэтыя мігранты вырашалі, у якую з краін еўразвязу яны плануюць ехаць, і вось такім чынам украінцам прапануюць вырашыць пытанне мігрантаў. Я тут усміхнулася, тому што, па-першае, неабходна разумець, што украінцы далёка не доўбні. Як некаторыя прадстаўнікі сацдэмаў, нягледзячы на тое, што гэта таксама сацдэмы, як і мы, нямецкія сацдэмы, проста сёння я афігела ад іх прапановы. Чаму вы не хацеце адчыніць калідор? Гэта не прапанова зараз, гэта меркаванне. Чаму вы не хацеце калідор да Нямецчыны адчыніць праз Польшу? Вы зрабілі бы такой калідорчык і проста выпускалі мігрантаў, і там непасрэдна ў Нямецчыне ўжо б вырашалі іх пытанне. У чым праблема? Да чаго тут Украіна? Вось. Таксама сёння у Твіттер прэс-сакратар, прабачце, міністра-каардынатар спецслужбаў Станіслав Жаран размясціў наступнае відэа. Вось такія звесткі прыходзілі. Сёння шмат абмяркоўвалі, што адбываецца на гэтым відэа, шмат усялякіх версіяў было, але, як зазначылі, у гэтым відэа літаральна людзі спрабуюць прайсці на КПВВ легальна, прайсці легальна ў Польшчу, але іх адцягваюць і адштурхваюць у лес назад, то бок беларускія. Ганебнікі, абсалютна. Як вам не сорамна? Я не разумею, што павінна быць у галавах гэтых людзей. Там рэальна якаясь нейкая субстанцыя павінна быць, таму што займацца здрадай такой, я шчыра кажу, я проста, гэта гішпанскі сорам нашым вайсковым, нашым у коскі бяру. Вы не прадстаўляеце народ Беларусі, вы яго не абараняеце. Вы некае гаўно ў пагонах, я не пабаюсь гэтага. Гаўно ў пагонах, кажу вам у вочы, таму што вы беларускі сорам. Няма вайсковых у Беларусі, няма сілавікоў, гэта ўсё слабавікі. На страху, на жаху пабудаваная ўся сіла. Вы не паказалі, не праявілі сябе як абаронцы інтарэсаў беларускага народа. Вы гаўно ў пагонах. Гэта пункт пропуску Кузніца. Людзі, вось гэтыя, хто зараз ёсць звесткі, што гэта курды, большасць іх курды, частка сірыйцаў, і на пункты пропуску іх не пускаюць, іх адштоўхваюць абратна у лес. Зараз мы будзем глядзець кадры. Таксама сёння падымала пытанне Урсула фон дер Ляйен на сустрэчу з Джо Байденам, і ў сваім твітары яна паведаміла, што на брыфінгу на пачатку наступнага тыдню Еўропа ўвядзе новыя санкцыі супраць Беларусі. Я хацела бы зазначыць, што зараз фігуруе ў СМІ дата прыблізна 15 лістапада, то бок літаральна праз
5 дзён павінны ўвесці папярэднія звесткі, што ў гэтыя санкцыйныя спісы будуць уключаны як юрыдычныя асобы, так і фізічныя асобы. Хутчэй за ўсё туды патрапіць Белавіа, і таксама зараз ідзе абмеркаванне наконт тых авіякампаніяў, якія спрыяюць, ну, скажем так, завозу нелегальных мігрантаў у Беларусь. Хутчэй за ўсё яны таксама патрапяць пад санкцыі, і як зазначалі сёння ў СМІ, дзейсна кампаніі, якія супрацоўнічаюць і гандлююць з Беларусю, таксама хутчэй за ўсё могуць патрапіць пад санкцыі. Але пакуль мы не ведаем пра дакумент, мы не бачым дакладную інфармацыю па санкцыях, чакаем, што замовіць еўразвяз наконт гэтага. Як толькі мы атрымаем нейкія паперы, нейкія звесткі аб гэтым, безумоўна, мы пра іх адразу паведамім вам. Таксама больш рашучыя дзеі еўразвязу зараз робяцца, таму што, я нагадаю, 2 краіны еўразвязу, 3 краіны нават. Гэта Польша, Літва і Латвія патрапілі пад вось гэту міграцыйную крызу, і стала вядома, што НАТО, краіны НАТО будуць спрыяць вырашэнню канфлікту, то бок яны далучаюцца, і сёння аб гэтым таксама вельмі шмат абмеркаванняў было ў СМІ. Называць катастрафічнай сітуацыю на мяжы з Беларусю, і еўразвяз сведчыць пра тое, што гэта не выключна пытанне Польшы, Літвы і Беларусі, ну я б тут дадала яшчэ Латвію. Яны кажуць, што гэта спроба аўтарытарнага рэжыму дэстабілізаваць дэмакратычныя суседнія краіны. Таксама сёння ўкраінскі міністр унутрашніх справаў Украіны Денис Манастырскі зазначыў, што яны таксама рыхтуюцца да сцэнараў, падобных тым, што адбываецца цяпер на беларуска-украінскай мяжы. Так, дзейсна, шмат ва ўкраінскіх СМІ пішуць пра тое, што мабілізуюцца ўкраінскія сілы, што прыдзяляецца шмат увагі сітуацыі з нелегальнымі мігрантамі, і дзейсна ўкраінскія структуры рыхтуюцца да пагаршэння сітуацыі на мяжы. Таму за свайго боку адзінае, што беларусы, якія знаходзяцца ў Украіне, могуць прапанаваць гэта, далучыцца да дапамогі. Мабыць, нейкія можна зрабіць крокі дзеля таго, каб, скажем так, стаць на абарону інтарэсаў Украіны, і у тым ліку дапамагаць сваімі сіламі усіма даступнымі спосабамі спыніць вось гэту незаконную міграцыю, у тым выпадку, калі яна дзейсна пачне сябе праяўляць ва ўкраіне. Таму так, таксама стала вядома, што для ўзмацнення аховы мяжы з Беларусю будуць залучаныя сілы нацыянальнай гвардыі, паліцыі і таксама тэрытарыяльнай абароны, і таксама ўжо агучылі, што ўжо вызначыліся найбольш імаверныя ўчасткі, магчымыя для масавага знаходжання мігрантаў на тэрыторыі каля межаў Украіны. Адказ украінскіх праваахороннікаў будзе жорсткі, дакладны, канкрэтны і ў межах закону. Яшчэ раз кажу, аб гэтым казаў Денис Манастырскі падчас брыфінгу, якой сёння праходзіў. Ёсць брыфінг РНБО, я яшчэ поўнасцю яго не пераглядзела, толькі часткамі. Там падымалася як пытанне электрапастачання ва ўкраіну, так і нелегальная міграцыя, таму раю звярнуць увагу, што кажа пра гэта Украіна. Таксама сёння ад федэрастаў прыляцела навіна, што ў беларускія межы пачалі патруліраваць расійскія бомбавікі Ту-22М3. Такія самалёты могуць несці ядзерную зброю, і сёння, скажем так, унутрашнія чаты Беларусі беларускія таксама паведамлялі пра тое, што насамрэч гэта іржавая карыта, якое летае над Беларусю і прадстаўляе пагрозу. Таму сітуацыя з гэтымі летакамі дрэнная насамрэч. Што паведамляюць прапагандон ТВ наконт гэтага? Гэта меры адэкватнага рэагавання на абстаноўку, што складаецца ў паветры, так і на зямлі. Таксама ў неба падымалі знішчальнікі, якія ўваходзяць у камплект адзінай рэгіянальнай сістэмы вайскоўцаў супрацьпаветранай абароны. Шчыра кажу, я
Не разумею гэтыя пужалкі. Так. Ніколі не капаюся ў бяле. Скажу факты. Няхай адымаюцца, калі б не выставлялі абвінавачванне, я б не маўчаў. Я згодна з вами. Згодна, нулёў, тут не буду спрачацца. Рэмонда піша, глядзеў віруса прамову старага звездабола, калі чытаць паміж строк, добра вымалёўваецца план, які стварылі з мігрантамі. Вусатага звездуна. Кажа цыгана. Ну так, які ён цыган, я вже співаць не умею. Так, хлопцы, я дзякую, што жартуеце ў чаце. Яшчэ раз кажу, я частку бачыла віруса паведамлення, чаму не стала глядзець поўнасцю. Заўсёды шукайце першую крыніцу, і тую прамову, якую я чула на сайце віруса, гэта ўсё напісаў Сотнік яшчэ некалькі дзён таму. Таму то, што яго зараз цытуюць, я бы раіла тым, хто яго цытуе, ўсё ж такі звяртацца да першай крыніцы, таму што, шчыра кажу, на мой прыватны погляд, я вам цытую людзей, якія нешта сказалі, я гэта поўдру на сябе не цягну і не кажу, што гэта вось мае меркаванні, я магу іх датрымлівацца, магу неяк ад сябе адкаментаваць. Вось, калі цытуецца Сотнік іншымі, і гэта вось прывязваецца да іх, слухайце, звяртайцеся заўсёды да першай крыніцы, таму што яе ж можна па-рознаму трактаваць, але кожны вольны мастер вітае, Герменачка вітаю, можна па-рознаму трактаваць, разумееце? Для кожнага ж ўсё гэта з прысмакам і з араматам рознага. Для мяне Сотнік, ён расіянец, разумееце? Я яго зноўку не выдзяляю як нейкую апазіцыйную сілу. І я не дрэнна стаўлюся да яго, проста расіянец, все. Для мяне гэта ўсё сказана. Што яны там робяць? Няхай займаюцца сваёй краінай. Калі у яго былі звесткі аб гэтым, чаму гэта не публікавалася раней? Чаму толькі зараз, калі міграцыйная крыза набірае абароты, стала вядома? Ведаеце, гэта за серыя, а мы ведалі, але маўчалі. Окей, дзякуй. Займіцеся сваёй краінай. У вас гэта праблема нумар 1, займайцеся сваёй праблемай нумар 1. Таму я спецыяльна, сябры, я спецыяльна не транслюю вам прапагандон ТВ і расіянцаў. Шмат. Сёння у чаце народнай грамады ўжо вз'елась, таму што мне гэтую маскальскую гісторыю і вершы нейкія ўжо пра маскалёў. Ідзіце да беса сваімі маскалямі. Я сёння спыніла, таму што проста літаральна закідалі чат нейкім маскальскім гаўном. Яны мне ў маім чаце, не ў маім чаце, а ў партыйным чаце, вы бы Міколі Статкевічу столькі часу прыдзялялі, колькі прыдзяляеце маскалям. Або беларускай рэвалюцыі. Усё адзадачаны маскалямі. Няхай, у іх сваіх купы праблем, няхай займаюцца сваімі смятнікамі. Давайте паглядзім, што ў цэнтры Менску адбывалася, як фармуюцца калоны з нелегаламі. Такія сходкі у Гародні, такія сходкі ў Менску і, літаральна, зараз кожны рэгіянальны чат, з якім мы там падтрымліваем сувязь, ён паведамляе пра тое, што сітуацыя там дзейсна дрэнная, і сёння літаральна паступала інфармацыя, што з беларусаў пачалі збіраць грошы, каб сабраць гуманітарную дапамогу тым, каму яна зараз неабходна на мяжы. Так што беларусы, вы памятаеце гісторыю з бібліятэкай, калі выпадкова на вашых рахунках знікалі грошы, а потым казалі, што мы ж разам пабудавалі з вамі бібліятэку, сябры. Вось, у мяне таксама ў той час знікалі грошы.
Хелін не цытую Сотніка, уважліва слухаць Вусатага, ён часта прагаворваецца. Вы маеце, мабыць, на увазе пачвару вусатую. Я маю на увазе, у Віталіка сёння выйшла зранку інтэрв'ю з новага часу, то бок, я яшчэ раз скажу, мабыць, гэта не цытуюць Сотніка, але вельмі гэта мне нагадвае Сотніка, якога я чытала, літаральна дні 3 таму. Таму вось у гэтым пытанні, шчыра кажу, я не вельмі люблю, калі людзі сабе прыпісваюць. Разумееце, калі я чытаю Бабченка, я яго падчытваю, скажем так, я яго цытую. Вось гэта напісаў Аркадзій Бабченка. Калі гэта напісаў Александр Сотнік, якой бы то марсіянец не быў, але ён першая крыніца. Разумееце, а калі вось гэта пачынаецца інтэрпрэтацыі таго, што было ўжо напісана і яно фармулюецца за свайго боку, мне трошкі падаецца, гэта так не павінна працаваць. Так працуе прапаганда. Таму я нічога дрэннага не кажу. Не, Віталік добрыя ролікі робіць. Яшчэ раз кажу, вось гэта роўна тая сітуацыя. Мы з ім можам паспрачацца, мы з ім можам пакідацца аргументамі, не гаўном. Але пры гэтым я ніколі не дазваляла сабе яго абражаць, дыскрэдытаваць, неяк абзываць або казаць, што ён робіць свой канал неправільна. Гэта яго канал, гэта яго пункт гледжання, і ён робіць яго такім, якой ён яго бачыць. Хтосьці такой робіць канал, хтосьці такой. Яшчэ раз скажу, я не буду вось гэтую тэму кранацца, таму што ёсць, шчыра кажу, ёсць людзі, якія ў мяне проста пачуццё, ведаеце, такой незадавольнасці. Боже, зачыні ты сваю зяпу ўжо смярдзючую, ёсць такая катэгорыя грамадзянаў, якіх я проста не паважаю, я іх ганяю ў чатах, часта можна пабачыць, што Хелен Мінская там накінулася на кагосьці. Гэта ўсё не без падставы я раблю, то бок, калі я на кагосьці нападаю, значыць, у мяне ёсць аргументы, але у паблік, я яшчэ раз скажу, у мяне разумная аўдыторыя, я не лічу неабходным вам тыкаць пальцам, каго слухаць, каго глядзець, каго аналізаваць. Вы разумныя, у мяне вельмі разумная аўдыторыя, яшчэ раз падкрэсліваю, я вамі безумоўна ганаруся. Я вас бачу не толькі ў чаце, я з вамі шмат з кім прыватна знаёма, таму шчыра кажу, тут вы ўсё цудоўна разумееце. Таму, Раймонда, мабыць, я проста неправільна прачытала ваш спіч. Так, давайте да мігрантскай крызы, таму што я яшчэ нават на палову не зайшла з навінамі. Прапагандоны. Важліва, таму што наступнае відэо, якое я вам прадэманструю, яно проста, як кажуць украінцы, на галаву не налазіць. Прапагандоны. Адзін з прапагандонаў сказаў: «Папстрычці пальцамі да заўтрашняй раніцы мігрантаў на тэрыторыі Беларусі можа не быць». То бок хтосьці зробіць ось так, і мігрантаў не будзе. Я ў шоце. Таксама яны кажуць, ці можа Лукашенко ўзяцца за пытанне мігрантаў і закрыць канал. Скажу непапулярную бадай шутку. Папстрычцы пальцамі да заўтрашняй раніцы мігрантаў на тэрыторыі Беларусі можа і не быць. Сістэма да гэтага гатова даўно. То бок прапагандоны самі распісваюцца ў тым, што гэты крызіс абсалютна рукатворны. Як яны яго зрабілі, так яны яго могуць спыніць. Дык вось, я скажу, гаўно тур. Не, гэта так не працуе. Таму што ў Беларусі відавочна назіраецца гуманітарная крыза з гэтымі мігрантамі. Тое, што зараз вы прымусова проста заставляеце людзей плаціць кошты, каб зрабіць некую выгляд гуманітарнай падтрымкі, гэтыя людзі галодныя, халодныя, у Беларусі холадна, нічога іншага, акрамя як пачаць грабаваць і, магчыма, забіваць, выхаду больш не бачаць. Павярнуцца дадому яны не могуць, гуманітарная падтрымка не існуе ў Беларусі, у Польшу іх не пускаюць, а там дзейсна галодны чалавек, ён на шмат што здатны. Таму кражы і рознага рэчы дрэнныя крымінальныя справы, якія на тэрыторыі Беларусі зараз будуць адбывацца, я яшчэ раз скажу, я не вангую. Гэта лагічна паслядоўны ланцуг. Таму я сёння Гродненскім напісала: гатуйцеся, хутка вашых дзяцей будуць шукаць. Таму што іх пачнуць красці, і вы будзеце вымушаны іх выкупаць. Гэта справа, якую робяць тэрарысты. А тое, што да вас прыехалі, хутчэй за ўсё, не зусім
добразычлівыя грамадзяне, гэта відавочна. Гэта групы, якія фармуюцца цэнтралізавана. Яны заплацілі за тое, каб патрапіць у Еўропу. Калі іх не пускаюць у Еўропу і няма магчымасці павярнуцца дадому, яны пачнуць шкодзіць. І вось гэты натоўп абсалютна некантралюемы, азлоблены, што ў іх нічога не атрымалася, гэта ўсё пойдзе на беларускі народ. Таму паскуда тур вось так можа і не атрымацца. І я вельмі спадзяюся, што ты будзеш першы, хто на сабе, на сваёй шкуры адчуе тое, што вы нарабілі. Я вельмі спадзяюся, што вы будзеце тыя першая хваля для помсты тых мігрантаў, якія прытулак у Еўропе не знайдуць. Яшчэ адзін напісаў, што папрасіце Лукашэнку, ён вырашыць усё за суткі. Тут трэба вызначыцца, ці горды дэмакратычны самастрэл сябе ў нагу, ці адэкватнае супрацоўніцтва. Гэта відавочны заклік для пераловаў, але я нагадваю, з тэрарыстамі размовы не вядуць, а тэрарысты затрымліваюць, судзяць і садзяць. І давайте паглядзім, што адбываецца ў беларускіх лесах з мігрантамі. Так, Тацяна, правильно пішаце, Хелен, годзе зачыняць. Пішаем. Што я не так сказала? Так. Добре, зачыняем тэму. Самае цікавае, чаму краіны-мігранты маўчаць. Дзе ж іх Олег Акбар? Цыган жа здзекваецца над аднавернікамі. Не, там насамрэч Кыргызстан уже паведаміў, што яны нейкую працоўную групу ствараюць, таму што тое, што адбываецца, разумееце, ідзіце палестинцам, скажыце, што яны нейкія не злачынцы. Канфлікт Ізраілю і Палесціна, я зараз не падкрэсліваю, што там няма палестинцаў, прабачце, мабыць, я кагосьці абразіла геаграфічна, але прыходзілі паведамленні, што і палестинцаў пачнуць закідаваць. Ачыняце, што такое Курдстан і ачыняце, у якой сітуацыі курды, Афганістан. Таму давайте паглядзім, што адбываецца. Вельмі караценечкае відэа, я 3 разы яго пратранслюю вам, каб вы зразумелі сэнс таго, што адбываецца. Гэта відэо мяне падпісана як беларускія пужалкі. Калі ласка, не пужайцеся, ніхто па звестках не пастраждаў, хутчэй за ўсё, але наступнае відэа можа супярэчыць папярэдняму відэа, што ніхто не пастраждаў. Томик. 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 Гэта з польскіх СМІ прыйшла інфармацыя. І сёння таксама паведамлялі, што з беларускага боку былі памечаныя медыкі. Выглядала гэта наступным чынам. ام پنابره لبرسا واخليك جان لدزيا او برديان Чамусь мігранты жывуць у лесе, і што парушаюць памежнікі. Праваабаронцы адказвае на вашыя пытанні на крызіс на мяжы. Вадзім Гігін, старшыня праўлення беларускага таварыства веды. Зараз ён спаліўся, таму што наступная на ліквідацыю будзе беларускае таварыства веды. Ён піша, што дарэчнае пытанне, чаму Беларусь вядома сваёй унутранняй дысцыпліне, прабачце, і надзейным кантролем на тэрыторыі, так спакойна абыходзіцца з усім гэтым плынем мігрантаў.
Коцкі аналітыкі з боку збеглых тут жа выстаўляюць свае версіі, як заўсёды бліскучыя дробнай канспіралогіяй. Маўляў, гэта Лукашенко такім чынам спрабуе прымусіць захад да перамоваў. Проста трэба быць бліжэй да зямлі і да жыццёвага разумення рэчаў. Ён піша, што, па-першае, некаторы час таму еўразвязаўцы вырашылі ўводзіць супраць нас санкцыі, каб пакараць Беларусь за паводзіны, якім ім не падабаецца. Робяць яны гэта рэгулярна і з любой нагоды. Ну дык тады і наша краіна, у сваю чэргу, мае поўнае права пераразмеркаваць свае выдаткі такім чынам, каб мінімізаваць магчымыя страты. І ўжо паверце, ахова мяжы з ЕС, а тым больш абарона польскага Абусталя, чый мірны сон могуць патрывожыць калёным мігрантам, зусім не ўваходзіць у лік нацыянальных прыярытэтаў Беларусі. Мне яшчэ дзіўна, мне казалі, праваабарончых арганізацыяў у Беларусі не засталося, а вось такая беларускае таварыства веды яшчэ існуе. Лукашенка, дзе ты? Я яшчэ зачытваю вам прапагандонаў, сябры. Не стаўцеся да гэтых аналітыкаў, паналітыкаў, параноікаў неяк афіцыйна. Адзіным правільным рашэннем на варшаўскай нарадзе можа быць толькі афіцыйны званок у Мінск. Пакуль польскія паны з разумным выглядам засядалі на нарадзе, уся калёна больш за 1000 мігрантаў з жанчын і малалетніх дзяцей перайшла мяжу. Гэта гісторыя поспеху, якую усе яны перададуць на радзіму, а таксама інфармацыйнае асвятленне па ўсім свеце, паслужыць своеасаблівай рэкламай дзіравай еўрапейскай мяжы. Струмень немінуча будзе мець лавінападобны рост. Адзіным правільным рашэннем на варшаўскай нарадзе можа быць толькі афіцыйны званок у Мінск і прапанова аднавіць супрацоўніцтва, але імавернасць такога блізка да нуля. Я рада, што вы асэнсуеце тое, што мы з тэрарыстамі не размаўляем. Мы тэрарыстаў ловім, судзім і садзім. Ну і штучная пачвара Гайдукевіч сказаў наступнае. На перамовы з беларускім бокам, а гэта было самае разумнае рашэнне з польскага боку ўлады сісці на такія перамовы з Беларусі. Не трэба. Мы выставім войскі, мы будзем страляць. Яны страляюць ужо ў паветра. Я баюся, што ахвяры будуць нейкія правакацыі. Жанчыны і дзеці, удумайцеся. Толькі што мы паказвалі, што страляюць пакуль так званыя беларускія пачвары. Нешта стрэляў з боку Польшчы пакуль не назіраецца, і я спадзяюся, не будзем назіраць. Зараз скажу непапулярную думку. Ніколі хуйло цыганам не руліў, наадварот, цыганам. Ну, тут, ведаеце, я сёння па Бабарыка напісала, ён ведаў, каму дупу падстаўляў. А там гэта ўзаемнае каханне, таму давайце не будзем абмяркоўваць, хто кім кіруе. Яны, мне падаецца, час ад часу мяняюць пазіцыі, каб трошкі неяк сваё жыццё развесяліць, разумееце? Таму тут я не хачу быць вось настолькі брыдкай, але у мяне іншых проста асацыяцыяў не выклікае ўся гэтая сямейная ідылія паміж Лукашенко і хуйлом. Лукашэнкі, дарэчы, таксама неабходна нешта такое. Вось хуйло ёсць, а называць Лукашенко Лукашенкай цыгана, ну, неяк па-іншаму патрэбна. Так, давайте паглядзім, як паводзяць сябе на мяжы мірныя мігранты. Таму што вось гэта роўна тая гісторыя, наколькі яны будуць сябе культурна паводзіць у іншых умовах, то яны зараз яскрава дэманструюць, што там пра цывілізацыю толькі чулі, дзесьці, мабыць, калісьці, калі ўмеюць чытаць, у падручніках чыталі. І я сёння размяшчала ролик, таксама яны пад назіраннем вось гэтых беларускіх пачвараў вырубаюць беларускі лес, што мяне прыватна вельмі хвалюе, шчыра кажу. Давайте паглядзім на мірных мігрантаў.
Ah! Ось так, сябры. Камні, мой лес, карацей кажучы, все дрэнна. Але я бы хотела звярнуць увагу, што гэта не будзе цягнуцца пастаянна і хутка гэта ўсё спыніцца. Так, я зараз зачитаю Нацкорпус український. Нацкорпус пропонує полякам допомогу з вирішення питання з нелегальними мігрантами. Націоналісти мають намір відправити своїх добровольців на допомогу у боротьбі з нелегальними мігрантами на кордон до Польщі. Партії вже написали відповідну заяву та відправили її до МЗС Польщі. Переважна кількість добровольців, які можуть поїхати в якості волонтерів, це ветерани війни. У Нацкорпусі міграційну кризу називають спланованою атакою в рамках гібридної агресії Кремля проти Європи. Нагадуємо, що на польсько-білоруському кордоні мігранти вже другий день намагаються прорватися до ЄС. І сьогодні їм вдалося пробити огорожу в 2 місцях. Є інформація, що до їх повернули назад, але вона не підтверджена офіційно. Ну, гэты пост писався літарально вчора. Сьогодні були звістки, що планується так само долучити Нацкорпус з свого боку. Я ще раз підкреслюю, білоруси, які знаходяться в Україні, готові бути волонтерами у білорусько-українському питанні. І щиро кажу, не глядячи ні на що. Да, у мене 2 дітей, але кажу усім публічна, я готова бути волонтером і допомагати у рашенні гэтай кризы, калі яна выпадкова, я гэтага не выключаю, з'явіцца в Україні. Тому, ну і давайте на остатнє Радзіслава Сікорського, якось закликав Європарламент підтримати видання Лукашенки Міжнародному трибуналу і признати його терористом нарешті. Сьогодні депутат Європарламенту від Польщі, старшиня представництва Єврозв'язу з США Радислав Сікорський заявив, что у Страсбурге необходимость по международному уровню признать Лукашенко террористом, и он нагадал евродепутатам про політичне забойство у 90-х и теперешний кризис. Он сказал наступное. Удячна за те, що Єврозв'яз виступає за Польщу у гэтым кризисе. Пагаджаюся з тими, хто каже, що Лукашенко не робив би того, що робить без криші, даху у Владимира Путіна. Лукашенко ранее уже забивал Захаренко, Гончар, Красовский. Гэта прозвище забитых людей им. Мне тут когось не хапае. Завадского. Мне не хапае у гэтым спісе Завадского. Ён захапіў Романа Пратасевича, узяў у закладнікі Анжеліку Борис і Анджея Пачобута, прабачце. Той жа, хто забівае, захоплівае, таксама тэрарызуе мігрантаў, гэта тэрарыст. Таму мае прапановы, па-першае, павялічыць дапамогу беларускім дэмакратам, па-другое, падтрымаць выданне Лукашэнкі Міжнароднаму трыбуналу, а разам з гэтым дадаць яго ў спіс тэрарыстаў. Вось так, сябры мае. А зараз я іду на старонку Ілона Маска, каб вам падаць натхнення. Чаму? Таму што зараз знайду навіну, прабачце. Ці яна была? Літаральна сёння глядзела. Ладно, не бачу навіну, украинцы им покажут, как переходить дорогу. Ну, я сомневаюсь, что с Анатолием Сыганом случилось. А Анатолий Иванович не так давно был в чате. Там не хватает. Так, давайте напоследок, скажем так, я вам прихожусь свету и то, что надає мне приватное натхнение, потому что Илон Маск у своем телеграм-канале презентовал
Я спробую знайти новину, але чомусь вона мені зникла. Прэзентаваў робота, мабыць, яны прыбралі гэты інфармацыйны выбух, але я паспела спампаваць відэа, якое хацела бы вам зараз прадэманстраваць. Да, бачу, што я мікрафон не включила, прабачце. Я яшчэ раз скажу, што Ілон Маск сёння размясціў гэта ў сваёй тэлеграм-суполке, і вось я наплакала сабе нейкую рэч, такую прыладу для дома. Я дзякую, хто мне падараваў яе, вельмі прыемна. Увогуле класна, калі ты не адзін. І вось гэтая штука павінна дапамагаць мыць посуд, прыбіраць у хаце. Карацей кажучы, я яшчэ больш сёння стала прыхільніцай Ілона Маска, таму што ён усіліў у мяне ў надзею, што хутка я не буду хадзіць з нагаточкамі сваімі, дарэчы, да, свае нагаточкі, не налепленыя пластмасай, але літаральна вось прыгажосці на іх хапае на адзін дзень, таму што неабходна папраць, прыбраць, памыць посуд. Таму, Ілон Маск, я хацела бы звярнуцца да вас, а не маглі бы вы хутчэй ўжо гэтага гуманоіда выкласці ў продаж, таму што я буду адна з тых першых, хто будзе збіраць грошы на вось такую прыладу хатнюю, якая будзе дапамагаць. Гэта відавочна жарт, хацела на пазітыве з вамі скончыць размову, таму што скрозь слёзы застаецца надзея. Надзея на лепшае, надзея на будучыню, і давайце рабіць усё дзеля таго, каб мы не абмяркоўвалі прапагандонаў, а глядзелі на тэхналогіі, якія з'яўляюцца у нас. Не забывайце насіць маскі, трымаць сацыяльную дыстанцыю, прышчапляцца вакцынамі якаснымі, даступнымі вам. Калі недаступны яны ў Беларусі, ёсць магчымасць заехаць у цывільныя краіны і прышчапіцца якаснымі вакцынамі. Вакцынацыя гэта важліва, вакцынавацца неабходна. Таму, калі ласка, не ігнаруйце, таму што, як сёння стала вядома, 99% захварэўшых ва ўкраіне прышчэпленымі не былі. Беражыце сябе, я вас люблю, дзякую за тое, што былі са мной, і, канешне, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. Слава Украіне, беражыце.